Шлёма што? Ён роўны з людзямі. Можа ехаць далей Магілёва. Ён цяпер, як і ўсе, грамадзянін. Пра зямлю шлеме далі слова. Дзіўна як. Хто думаць пасмеў бы, каб на гэта і сілай прымусіў, дзе абшар быў вялікай Расіі, там цяпер новы край, Беларусь. Новы край, а на новым хутары жыве Шлёма, вясковы карчмар. Па-суседскі з ім часта гутарым. Я дзіўлюся, які гаспадар. Двое коней, каровы, авечкі, адным словам, завідуеш зараз. У суботу не паліць ён свечкі, не спраўляе жыдоўскі шабас. Мужыкі памаглі гаспадарыць, было цяжка, ды Шлёма прывык. Адзін раз па абмылцы, здаралась, замест лубіну сеяў ён віку. Я спаткаў Шлёму з граблямі, з торбай, з ляском на яго дзесяціне. Шлёма кажа: «Ой, як цяпер добра, ну нашто мне цяпер Палясціна?» Мужыкі галаву яму дураць, успамінаюць не раз аб карчме. Шлёма кніжкі чытае, брошуры, як пасеяць пшаніцу, ячмень. Шлёма жыць, Шлёма разумны, ён гаворыць, што гэта за нэп. На паліцу кладзе адзін зубы, а другі путляваны есць хлеб. Мужыкі раскумякаюць гэта, ды стаяць у глухім задуменні. Нэп, то дрэнная, браце, прыкмета. Бо аб ім гаварыў нам Ленін. Ездзіў Шлёма ў горад за збожжам, у акне ён пабачыў ляшкі. На карчму было вельмі пахожа, Шлёме стала на сэрцы цяжка. Думаў ён, і чаму гэта людзі зноў вярнулі старога аблік. Гэта ён прачытаў не ў Талмудзе. Шлёма жыць чалавек невялікі. Мужыкі часам кідаюць жарты: «Дзе твой Шлёма, Майсей, гэты чмут?» Вось мы кажам, на хутары варта адчыніць якую-небудзь карчму. Шлёма кама: «Мужчыны, вы дурні». Чуць не хоча карчмар аб карчме. Цяпер Шлёма чытае брошуры, як пасеяць пшаніцу, ячмень. Дні бягуць, не стрымаць ніколі, а законы ляцяць даршма. Была вёска, а цяпер там поле, і стаіць адзінокай карчма. Нібы здань пазірае з жудам на таго, хто яе аб'едзе, нават коні бягуць з перапудам, нібы там загулялі ведзьмы, нібы баль там спраўляе злосна, дзён мінулых мужыцкі страх. Толькі шлях ля карчмы зарослы называюць карчомны шлях. Гэты шлях зарасце бур'янам, дождж размые над стрэхаю комін. Карчомнае наша гулянне не прысніцца нават нікому. Толькі вось я людзям напомню, я карчомны гуляка лайдак, што карчма то мінулага помнік. У карчме мне лягчэй было плакаць. Я любіў слухаць Шлёмавы словы, быў карчмар, а заўсёды цвярозы, а цяпер ён на хутары новым добры жыт, і мае ён розум. Я прайшоў хутары і пасёлкі па зялёнай і роснай траве. Я заззяў пасля буры вясёлкі над краінай, дзе сонца плыве. А рахіт я сустрэну на пожні, запытаю, хто муж і які. Мяне з вёскі тут ведае кожны, мяне любяць браты, мужыкі. Разам з імі гуляў у карчме я, разам з імі да гора прывык. Я касіць і араць умею, я такі, як яны, мужык. Калі трэба, пакіну я горад, зноў адзену я лапці, кажух. Я мужык, я заўсёды горды і ад сэрца ўсё гэта кажу. Мужыкі мне казалі многа, што жыло ў іх думах гадамі, толькі месяц пазалочаным рогам на мяне і на іх выглядаў. Добры дзень залаты ураджаю, што мужыцкім знойдзен плячмі, і цябе, і мяне пужае здань вясковай забытай карчмы.